1 чэрвеня ў Беларусі па ініцыятыве партыі «Белая Русь» стартаваў агульнанацыянальны праект «Трэці бацькаў». Гэта шматбаковая ініцыятыва, якая ахоплівае ўсе рэгіёны краіны, а асаблівы акцэнт у ёй зроблены на ўшаноўванні шматдзетных сем'яў і адраджэнні спрадвечных звычаяў. Кожную сям'ю, дзе нарадзілася трэцяе дзіця, ад імя прэзідэнта чакае драўляны куфар з ільняной кашуляй і аўтарскай легендай. Першую салігорскую бацькаву кашулю атрымала сям'я Усовіч і іх трэцяя нованароджаная дачка. Падарунак і цёплыя словы ад арганізатараў акцыі маці і малая прымалі ў радзільным аддзяленні. Поздравляю вас, большой подарок. Пользуйтесь. Главное, растите здоровье. Спасибо, буду стараться. Па легендзе, куфар з кашулі будзе перадавацца з пакалення ў пакаленне. Хрысцільная кашуля выраблена з лёну на найстарэйшым беларускім прадпрыемстве «Знамя індустрыялізацыі», расшыта шаўковымі ніткамі ў выглядзе беларускага арнаменту і дапоўнена стужкай «Трэці бацькаў». Ініцыятыва партыі «Белая Русь» падкрэслівае, што нараджэнне трэцяга дзіцяці – гэта асаблівы ўклад у будучыню нацыі. В Солигорском районе это первый такой подарок. Эту акцию запустила партия «Белая Русь». Я считаю, очень хорошая акция для поддержания демографической ситуации в нашей стране. Будем надеяться, что, как говорится, третий ребенок – это как многодетная семья становится, но чтобы у нас рождалось намного больше детей. Таких подарков, я надеюсь, что будет партия заказывать, акции проводить больше, и чтобы нашим людям нравилось. А самое главное, чтобы наши детки, которые рождаются, росли здоровыми, под мирным небом, и чтобы радовали своих родителей, конечно. Падарунак стаў прыемным сюрпрызам для зараз ужо шматдзетнай мамы. Крысціна і яе маленькая дачка адчуваюць сябе добра і рыхтуюцца да выпіскі. Нараджэнне дзіцяці для сям'і стала вялікім святам. Нованароджаная дзяўчынка стала трэцяй дачкой у сям'і пасля 7-гадовай Дар'і і 4-гадовай Лізаветы.